Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ведаете, мне так надокучило зимовое надворье. Нормал. Я бы хотела на улице физкультурой заниматься. И побегать на выпередки, и в мяч погулять, и со скакалкой скакать, и хотя бы одну кветочку убачить. Привітання усім! Салют, Топа. Рисечка, а ти що, не в гуморі? Чи мені подалося? Не подалось, Армал. Дивно. А що здарилося? Мне надокучила зима. Хочу, чтобы на улице было тепленько. Армал, мы бы на свежей зелененькой травце в мяч погуляли. Я б со скакалкой поскакала и на кветки полюбовалась. Рися, а зараз на вулиці снежки можна ляпить, наладить сапраўдны снежный бой. А я не хочу. Армал. Ой, Рисечка, ну не ведаю, чим табе дапамагчы. А ты подумай, коли ласка. Ты ж заўсёды штосьці придумываешь, Топа. Ну, коли ты так просишь, я поспробую. Так, думай, голова, думай. Ну что, придумал? Рыся, не приспешивай мяне, не так хутко. Армал, добра, я почакаю. Так, зима, это холод, правильно? Правильно, а яшчэ снег. Так, яшчэ снег. А і лёд, яны таксама холодныя. Усё так. Так, значыць, каб зіма збегла, яе трэба сагрэць. Вясной все так и отрывливается, Армал. Соненька пачынае моцна грэць зямлю, і зіма ўцякае. Але Сонейка пакуль не набралася моцы. Значыць, яму трэба дапамагчы. І як мы дапаможам Сонейку? Напрыклад, распалім вялікае вогнішча. Армал, думаешь, гэта добрая ідэя, Топа? Я ўпэўнены. Памятаеш, мы ўлетку з дзядулем бульбу пяклі. Што ты адчувала, калі сядзела ля вогнішча? Цяпло, вельмі моцна. Да вогнішча блізка нават падысці немагчыма. Пры тым, што дзядуля расклаў нам тады зусім невялічкае вогнішча. Калі мы зробім яго амаль да самага неба, стане так горача, што зіма дакладна збяжыць. Армал, і дзе мы зробім гэтае вогнішча? Ну як дзе? У нашым двары. А калі? Ой, да зараз жа. Ты ж хочаш, каб зіма збегла як мага хутчэй. Ну так. Тады я пабег за запалкамі, а ты пакуль падумай, дзе мы будзем вогнішча раскладваць. Топа, але дзецям да запалак нават дакранацца нельга, Армал. Для важнай справы адзін разок можна. Чакай тут, Рысячка. Так, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Дзядулечка, прывітанне. О, Рыся, а чаму ты одна сядзіш? Я Топу чакаю, ён хутка вернецца. Ага, ну давай разом почакаем. Рыся, дапамажы! Я ведаю, дзе запалкі ляжаць, але не магу дастаць. Ой, яны вельмі высока. Так, что я чую? Запалки вам спотребилися? Ой, дядулечка, а я вас і не заўважыў. Добрый вечер. Тьфу, які ж ён добрый, калі мае малыя собраліся з запалкамі гуляць. Вы што, не ведаеце,
што запалкі гэта не цацкі. Дядулечка, пробачь. Ага. А мы не збіраліся з імі гуляць. Нам запалкі для важнай справы патрэбныя. І слухаць нічога не хачу. Я на вас разлаваўся вельмі моцна. Дядулечка, не трэба злавацца. Ага. Запалкі топу спатрэбіліся, каб мне дапамагчы. Рысі зіма надакучыла. Так. І яна моцна засумавала. Так. Ну, і прыдумаў раскласці вялікае вогнішча ў двары, каб зіма уцякла ад нас, збегла. Вось у чым справа. Ой. Вы ж заўсёды казалі, дзядуля, што сябрам трэба дапамагаць. Так казаў, безумоўна, але ж не такім чынам. Ой, ну тады я не ведаю, што рабіць, Рысячка. Сумуй далей. З сумам мы крыху пазней разбяромся. А зараз паўтарыце тое, што павінны ведаць пра запалкі. Маў, Ага. дзецям запалкі браць нельга ні ў якім разе. Гэта не цацкі. Правильно. А зараз да вашай справы. Вы хацелі прагнаць зіму, так? Хацелі. Так, Але кожная пара года надыходзіць своечасова. Калі зараз прыйдзе вясна, усё заблытаецца. як гэта? Напрыклад, тыя, хто нарадзіўся ў лютым, застануцца без свята. О, это і парадак. А тыя, у каго запланавана пакатацца на лыжах і каньках, што будуць рабіць? Маў, я успомніла, Тимофей з сябрамі запланаваў зімовы паход. О, які паход, калі вы сабраліся зіму прагнаць? Ой-ой. Ага. Рыся, сапраўды, няхай зіма яшчэ пабудзе. Так. Я ж з Тімачам таксама у паход збіраўся. Ну, добра, няхай пабудзе. Маў. А каб ты не сумавала, кветачка моя, для цябе я падрыхтаваў сапраўдны веснавы падарунак. Вось, Гэта што? калі ласка. Рамонкі! Так. Дзякуй, дзядулечка, Маў, які цуд! Ну што, больш не сумуеш? Наадварот, вакол зіма, а ў мяне рамонкі. Рысачка, цяпер табе будзе лягчэй вясну чакаць. Я пабягу, памераю абноўку. Бяжы. Давай, давай. Дзядулечка, Ага. дзякуй. Вы такі разумны. Ой, не подлизвайся, Топа. Я буду памятаць, што ты хацеў узяць запалкі. Я пакладу іх на іншае месца. Дзядуля, абяцаю, запалкі браць ніколі не буду. Так, Можа, уключыце дзеткамі мне вячэрнюю казку? глядзі мне, Топа. Казку глядзім, сябры. Ну як я вам, Маў? Рамонкі табе да твару, Рысячка. І добры настрой таксама. Абяцаю больш не сумаваць. Вось і добра. А зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час класціся спаць. Толькі спачатку давайте пачысцім зубкі ды памыем тварыкі. Ага. А потым адправімся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі, Маў. Дабраныч, сябры. Вочки закрываются, сны казки пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты
пташки і стрижі, спять машини в гаражі. Ти так само каля мами, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачання ти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай.